Добрый дзень. Сёння мы з вами чытаем другі санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на ангельскай мове, потым на беларускай. Сёння у нас з вами два пераклада. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі і Таццяны Дзем'янавай. Поехали? Sonnet 2. When 40 winters shall besiege thy brow. When 40 winters shall besiege thy brow, and dig deep trenches in thy beauty's field, thy youth's proud livery, so gazed on now, will be a tattered weed of small worth held. Then being asked where all thy beauty lies, where all the treasure of thy lusty days, to say within thine own deep sunken eyes, where an all-eating shame and thriftless praise. How much more praise deserved thy beauty's youth, if thou couldst answer, this fair child of mine shall sum my count and make my old excuse, proving his beauty by succession thine. These were to be new made when thou art old, and see thy blood warm when thou feels it cold. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Як пройдзе 40 зім па-над табой, чало збароздзяць, быццам поле плугам, згадае, хто убор квяцісты твой, пабачыўшы старэцкую дзяругу. На запытанне, дзе ўся прыгажосць, дзе скарбы дзён юнацтва залатога, пакажаш, што ў заўпаўшых вочах ёсць. Красы ў іх мала, але здзеку многа. Наколькі прыгажэй сказаць бы так: усё найлепшае маё ў сыне. Яго прыняў як спадчыну юнак, мяне яна таксама не пакіне. Калі пачне ў жылах стынуць кроў, яна праз сына запалае зноў. І пераклад другі Таццяны Дзем'янавай. Пра 40 зім, якія зменяць твар і збаразняць палеткі прыгажосці, тваёй красе не дзіўны Божы дар, аж кумаццё старызны ўбачыць хтосьці. Яшчэ і пакпіць, ну і дзе, брат, гонар твой, дзе мілата гадоў тваіх юнацкіх? Што ты ў адказ прамовіш, мілы мой, тваім вачам ці будзе дзе схавацца? Куды лягчэй было б, калі б ты мог так адказаць: краса мая у нашчадку. Маё дзіцё мой выгляд перацёк, я ўсё яму пакінуў без астатку. Якое шчасце з сынам побач зноў адчуць, што ў ім твая палая кроў. Вось такі прыгожы другі санет. А мы з вами сустрэнемся ў наступны раз з санетам нумар 3. Да пабачэння.